Вітанкі, шаноўныя сябры, з вами Алесь Пазняк, і вы глядзіце чарговы беларускі крок. У маіх руках камень, а сам я сяджу на пляжы у пасёлку Махинджауры. Ён знаходзіцца прыкладна на адлегласці 7 кіламетраў ад Батумі, Грузія, Сакартвела. Сакартвела, гэтая назва мне падабаецца больш, бо у слове Грузія ёсць пэўная саветчына, хоць яно і такое звычнае для нас, штодзённае. Але Джорджія па-ангельску альбо Сакартвела, яно гучыць аўтэнтычна. Што я тут раблю? Я сяджу на сонцы, восеньскае ласкавае сонца. Я чую, як хвалі мора набягаюць на бераг. І ў сённяшнім кроку я хачу паказаць свой шпацыр тут, у гэтым пасёлку, у Махинджауры, ад мора да гарачай крыніцы, гаючай сернай такой крыніцы. Просто хачу распавесці пра грузінскую прыроду, пра тое, што я буду бачыць па дарозе, а шлях 2-3 кіламетры ад мора ўверх на гару. Все ў адным месцы. Просто буду ісці, размаўляць, паказваць, здымаць. Хочацца просто пагаварыць пра прыгожую Сакартвела, пра гэтую краіну, пра восень у гэтых мясцінах, дзе я знаходжуся цяпер. А гэтыя мясціны я вельмі люблю і штогод сюды прыязджаю. Таму восеньская замалёвачка. Чым адметны пляж у Махинджауры? Ён даволі вялікі. У прынцыпе, ўсё, што ідзе ад Батумі, гэта з'яўляецца адным пляжам. Ён цягнецца на некалькі кіламетраў, нават на некалькі дзесяткаў кіламетраў. Але чым далей ад Батумі, для прыкладу, тут ужо ў Махинджауры значна і значна менш народу. Хаця будуецца шмат гатэлей, розных гасцявых дамоў, новабудоўлі шмат. Таму я думаю, што з цягам часу народ сюды будзе прыбаўляцца. Але на перыяд 2022, 2023, 2024 гадоў народу было не так і шмат. У прынцыпе, тут было даволі свабодна і камфортна. А я зараз знаходжуся ў такой летняй кавярні. Яе не прыбіраюць на восень і зіму. Усё застаецца тут, праўда, ўжо нічым не гандлююць, нічога няма, але ёсць лавы, ёсць сталы, ёсць барная стойка, і сюды проста прыходзіць моладзь, каб паразмаўляць, пасядзець, папіць піўка, проста сумесна прабавіць час. Я таксама прыходжу сюды, пасядзець на лаве альбо на стульчыку, проста пагрэцца на сонейку. Атрымаць такі восеньскі марскі вайб ад Чорнага мора, ад Батумі і ад Махинджауры. Трэба сказаць, што мора ў кастрычніку яшчэ цёплае і ў ім можна купацца, нават калі вы не морж. Вада яшчэ зможа парадаваць вас сваёй пяшчотай, толькі надвор'е тут можа змяняцца імгненна. Сёння купаемся, а заўтра восеньскі шторм і гудбай купальны сезон. Буду залазіць і акунацца. Надвор'е вельмі цёплае, сонейка таксама. Буду спрабаваць, наколькі цёплае мора.
Я не ведаю, колькі градусаў мора, паветра плюс 17 по Цельсію. І здаецца, што ў вадзе цяплей, чым на беразе. Тут, у Сакартвела, усё яшчэ цёпла, сытна і вельмі прыгожа. Атрымаў задавальненне. Велізарнае. Гляджу на море, а яно сіне-бірузовае і цягнецца далёка, аж да самых гор. Гэта проста не перадаць на камеру. Ну і як жа пасля купання не з'есці сырную хачапуры? Яна яшчэ і гарачая. Не паспела прастыць. Вельмі смачная, шмат сыру. Мне падабаецца. Праз Махинджауры праходзіць чыгунка. Па ёй кожны дзень курсіруюць цягнікі з Батумі на Тбілісі і абратна. Дарэчы, таксама я тут заўважаў і цягнікі, якія ідуць у Арменію. Хоць чыгунка і з савецкіх часоў, яна не мадэрнізаваная, усё працуе, акрамя чыгуначнага вакзала, які за маёй спіной. У Батумі ёсць новы вакзал, гэты, палічылі так, што ён не патрэбны. Гэта проста на сённяшні дзень пусты будынак. Яшчэ 2-3 гады таму вось гэтых будынкаў зусім не было. А сёння яны растуць як грыбы. І іх становіцца больш і больш і больш з кожным годам. Не ведаю, як далёка будзе разрастацца Махинджауры, але ён на сённяшні дзень ужо з'яўляецца неад'емнай часткай Батумі, і тут таксама набываюць і кватэры, і ў летні час здымаюць гатэлі для таго, каб адпачываць на моры. Вось гэта плошча Махинджауры. Тут заўсёды стаяць таксі, ідзе бойкі гандаль, тут прадаюць хачапуры, розныя булачкі, ёсць крамы прадуктовыя. Вось, і гэтую дарогу вельмі складана перайсці. Там мора, там плошча і далей пасёлак Махинджауры. Але каб пераходзіць дарогу, вось я, як прыезджы чалавек, мне заўсёды яе трэба перабягаць. Тут ёсць рух у любы час сутак, і днём, і ноччу. Моя дарога ад мора да крыніцы праходзіла цераз плошчу, мясцовую школу, вуліцу з дамамі, ля якіх зелянелі восеньскія сады. Цікава, што ў іх штосьці расце і дае плады амаль круглы год. Увогуле ў Сакартвела ёсць свой асартымент усёй садавіны і гародніны. Адзінае, што тут не выспявае, гэта бананы. Чагосьці ім тут не хапае для поўнага сазравання. Ідучы да крыніцы, спыніўся ля новай дарогі, якая павінна разгрузіць і зменшыць коркі на асноўнай дарожнай лініі. Стаю пад новай дарогай. Жыхарам, дамы, якія праходзілі праз новую дарогу, калі яна будавалася, то гэтым жыхарам выплочвалі грошы за знос іхных дамоў. Вось, і даволі добрыя грошы, людзі маглі і кватэры, і новыя дамы сабе набыць. Вось, і пераехалі з гэтай мясцовасці. Я чуў вельмі такія
пазітыўныя водгукі саміх картвэлаў. Вось, яны былі вельмі рады і ўсцешаныя, бо не ва ўсіх было добрае жытло, у некаторых проста нейкія такія халупы, старыя буданы стаялі, яны выкарыстоўвалі іх як лецішча свае. А зараз яны жывуць у добрых, шыкоўных новых дамах. Я прайшоў ад мора прыкладна з кіламетр, і вось тут новая аб'язная дарога. Яна праходзіць праз 7 сакартвэльскіх сёлаў. І для чаго яна будавалася? Для таго, каб разгрузіць асноўную трасу, якая ідзе з Батумі ў Тбілісі. Як будавалася? Яшчэ 2 гады таму, калі я быў тут, то чуў вельмі моцныя выбухі, бо значная частка дарогі праходзіць у гарах. Таму дынаміт закладваўся ў скальныя пароды, горы проста узрывалі для таго, каб збудаваць унутры туннелі. Гэтую дарогу вельмі чакалі ў Батумі, бо асноўная траса была вельмі і вельмі загружаная ў любы час. Нават калі едзеш на звычайным аўтобусе, то можна гэтую адлегласць праехаць за 15 хвілін, а едзеш яе прыкладна гадзіну. Вось такія коркі утвараліся на гэтай дароге. Спадзяюся, што зараз будзе лепш. Ну і як жа, ідучы па дарозе з садамі, не збочыць і не пакаштаваць восеньскай хурмы, якая проста валяецца пад нагамі або звісае з дрэва, гатовая вось-вось сарвацца ўніз. Яе тут, па вялікаму рахунку, нават і не збіраюць, прынамсі, у Махінджавуры. Але я не адмовіў сабе пакаштаваць гэты восеньскі цуд і пайшоў пад невялічкую горку ў сад, дзе затрымаўся з-за хурмы, а яшчэ з-за ачмурэннага віда, які адкрываўся на наваколле. Цікава атрымоўваецца. Шпацыруеш па гэтых сцежках, дарожках і бачыш такое аграмаднае дрэва хурмы. І каб да яго узняцца, трэба прайсці вось праз такую брамачку. Яна вельмі умоўная, старая і ржавая, але нагадвае, што гэта чысці сад. Таму, скажам, ёсць выбар, ісці туды альбо не ісці туды. У асноўным картвэлы запрашаюць, калі бачаць, што мінакі ідуць, кажуць: возьміце, пачастуйцеся. Тут нікога няма, таму частавацца буду я сам. Ты малый, добрый пёс, так? Ты добрый собака? Ці добрый? Добрый. Собака добрый. Угу. Мокрый и добрый. Лежится, весь мокрый собака. Да? Ты мокрый? Черненький, мокренький и добренький. Пес. Сакартвельский. Ты Сакартвела? Сакартвелик ты малый. Оп! Сакартвелик ты. Добрый песик. Добрый. Ну что, мне идти треба. Отпускаешь меня? Пустишь? А? Ну, отпусти меня. Все. Бежи. Бежи своим шляхом. А я пойду своим. Поднялся у горы. Тут цэлыя сады хурмы. Вось дрэва, яшчэ адно. Гэтую хурму падняў з зямлі. Зараз буду спрабаваць. Вельмі салодкая. І адразу вяжуць у роце. Якая дзіўная Сакартвела. Одна садавіна заканчивается, адразу другая. Вось зараз фактычна зіма хутка. Кастрычнік закончыўся. А тут такое багацце на дрэвах. Сакартвельскае золото, хурма восеньская. Турецкі
сцізорак. Таксама вельмі файны. Каб хадзіць па гарах, вывучаць прыроду, вельмі зручны і моцны. І што дзіўнае, сабачка, які увязаўся за мной, так і не адстаў ад мяне. Я ем хурму, даю яму, а ён таксама яе еш. Для мяне гэта дзіўна. Сапраўдны сакартвел. Так? Картвел ты? Вон хурма. Бяры хурму. Ці ты свежую хочаш? На. Оп, это моё. Твоё вон. Вон твоё. Глядзи, где твоё. Ладно, на. Свежую. Залез я і на дрэва. Хурма ўся спелая, сакавітая, жоўтенькая, узгадаваная на цёплым сонейкі, на гары, тут вось дзе прамыя прамяні ідуць, як быццам налітая мёдам. Но смачнейшую я яшчэ не ел, як тут. Полез за хурмой. З гары ды дадолу. Але гэта таго каштавала. Вось яна моя хурма. Хурма. Хурмічачна. Вялікая, мяккая, залацістая. Пасля мора і хурмы настаў самы час залезці пад моцны струмень гарачай сернай вады. Мясцовыя кажуць, што яна гаючая. Я спецыяльна не вывучаў, што карыснага ў ёй, але сюды часта бывае чарга. Людзі едуць з Батумі і ўсяго наваколля, каб пасядзець у гэтай вадзе. Сам Будан знешне выглядае не вельмі прывабна, але вада сапраўды файная і пасля яе скура робіцца гладкай і ружовай. З поўным пакетам хурмы ў заплечніку я пайшоў да крыніцы. Сакартвельскае паветра мяне п'яніць. Я падняўся крышачку ў горы. Гэта кіламетры 3 ад плошчы Махінджауры. І вось тут сяджу на лавачкі, чакаю сваю чаргу у гарачую серную крыніцу. Насупраць рэстаран прывезлі нейкіх дзетак, таму тут голасна, шумна, мітусліва. Вось, а я бачу, як з крыніцы яна пакрытая такім брызентам, фанерай нейкай, адбітая. Ідзе пара, вельмі густая пара, бо гарачая вада. І там і ванна ёсць, і нейкі такі тазік вялікі стаіць. Карацей, людзі прыязджаюць сюды за здароўем, каб проста там акунуцца, памыцца, ногі свае папаласкаць. Гаючая вада. Вось я і ўнутры гэтай гарачай крыніцы. Буду зараз распранацца і залазіць. Чакаў хвілін 40. Перада мной сямейная пара нейкая была, а потым проста жанчына акуналася. Зараз моя чарга. Вадзічка сапраўды файная, інтэр'ер вы бачылі. Ну, ён такі на любителя картвельскі, але сама вада пасля таго, як там акунешся, памыешся, нават і выходзіць не хочацца. Life is good. Люблю Сакартвела. Сакартвела Гамарджос.
Яшчэ учора можна было купацца, а сёння вось такое штормавое надвор'е. Я стаю на месцы для спотинга. Тут прызямляюцца і ўзлятаюць самалёты блізка ад гэтага месца. А ўсё таму, што там горы, і гэта адзіная пляцоўка, дзе самалёты могуць прызямляцца і ўзлятаць у вышыню. І ад гэтага месца да пасадачнай паласы усяго 250 метраў. Таму гэтае такое улюбёнае месца для людзей, якія хочуць паглядзець на самалёты. А я сёння тут у шторм. Тут вельмі прыгожа, але такія магутныя хвалі, што проста мяне накрывае вадой. Я стаю ўвесь мокры. Але гэта таго варта. Нават птушкі, якія лётаюць над хвалямі, іх зносіць парывамі ветра. Вось такое надвор'е. У один дзень купаешься, закрываешь купальный сезон, а ў другі дзень магутны шторм. І гэта Батумі, гэта Сакартвела. Гэта ачмурэнна. Сёння на месцы для спотинга амаль няма людзей. Тут раз, два, тры машыны і некалькі чалавек. Я не ведаю, ці дачакаюся я самалёта, бо вельмі холодна стала. Я толькі ў худзе і ў тоненькай курцы. Вось, а да самалётаў яшчэ хвілін 40. Таму па абставінах. Самалёта я ўсё ж такі дачакаўся. Ён узбіраўся ў вышыню, пераадольваючы вецер, і растварыўся ў шэрых пагрозлівых аблоках. Расклад ёсць расклад, і надвор'е не аказалася перашкодай для жалезнай птушкі, каб узняцца ў вышыню. Сакартвела краіна кантрастаў, і тут сапраўды можна пабачыць за кароткі час розныя прыродныя праявы. У гэтым яе унікальнасць і таямнічасць. Сёння лютуе шторм, а назаўтра свеціць сонейка, і гэта ўражвае. Прыморская аджарыя заўсёды непрадказальная і эпічная.
хай яна такой і застаецца. Сябры, усе штормы рана ці позна заканчваюцца, а жыццё застаецца. Сакартвела за сваіх 2 дні показала вялікія і вялікія кантрасты, якія ёсць у гэтай краіне. Думаю, што вам спадабалася, а мне ж застаецца толькі сказаць: Сакартвелас гаўмарджос, слава Украіне і жыве Беларусь! Да новых крокаў, сябры! Пакрочылі разам і далей.